27 гадоў на гэтым месцы практычна на ўездзе ў Іванова размяшчаўся рэстаран пад ліпамі. За гэты час ён парадкам знасіўся, а таму у аблспажыўсаюзе вырашылі поўнасцю змяніць імідж установы. Цяпер тут сучаснае кафе под салодкай назвай «Мёд». Мед – это то слово, которое веками заряжалось на какую-то энергию, могущество, силы, мощи. И поэтому мы верим, что, наверное, это название нам принесет новый успех нашему заведению. Ва ўрачыстым адкрыцці установы прынялі ўдзел шматлікія госці, сярод якіх старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс і старшыня праўлення Белкаабсаюза Валерый Іваноў. Пасля ўрачыстага пераразання стужкі абноўленае кафе прадстала перад гасцямі. Інтэр'ер установы выкананы ў сучасных матэрыялах. Акрамя традыцыйных столікаў ёсць зона, дзе можна размясціцца кампаніі на утульных канапах, ёсць зона бара і танцпол. Галоўнай навізной кафе стала летняя тэраса. Разам з ёй пасадачных месцаў ва ўстанове 70. Мясцовым жыхарам абноўленае кафе прыйшлося даспадобы. Я бывала в этом ресторане, когда это еще был ресторан под липами. Здесь прошла, можно сказать, наша молодость. Я, конечно, впечатлена. Все довольно ново, смело, креативно. Тут новое оборудование, новые столы, красивые светильники сделали. Сам интерьер понравился. Потом, что напитки вкусные делают. У меню не только смачные напои, але и разнастайные стравы национальной кухни. Кафе «Мёд» размяшчаецца каля ажыўленай трасы, по якой праязджае шмат турыстаў, а таму на установу складаецца сур'ёзная задача. Мы будем предлагать в первую очередь наши блюда белорусской национальной кухни, для того, чтобы тот, кто здесь побывает в этом предприятии, имел определенное мнение о нас, о белорусах. Всех, кто здесь будет работать именно на то, чтобы получить финансовую отдачу в первую очередь и сложить определенный имидж нашего родного края. Развіццю прыдарожнага сервісу у аблспажыўсаюзе сёння асаблівая ўвага. Такіх аб'ектаў у вобласці менавіта ў структуры спажывецкай кааперацыі больш за 20. Стаіць задача надаць ім новы сучасны выгляд, зрабіць больш прывабнымі і для мясцовых жыхароў, і для гасцей краіны. Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».